Няхай будзе пахвалёны Езус Христос. Дзякуем Пану Богу за гэты дзень, за святы дзень, дзень радасці, дзень, калі мы зноў можам узносіць малітвы нашай супольнасці касцёльнай. Дзякуем за ўсе тыя ласкі, якія атрымалі на працягу тыдня, якія перажылі, і за тыя выпрабаванні, якія мелі. Дзякуем за тое, што мелі сілы, моцы перамагаць свае слабасці, старацца спраўляцца, змагацца за сваё жыццё духоўнае ў першую чаргу. Просім Духа Святога, каб напоўніў нас сваёй прысутнасцю, суцешыў нашыя сэрцы, думкі, спакойна, разважліва маліцца, праслаўляць Найсвяцейшую Тройцу, дзякаваць і такім чынам выказваць сваю пашану ў першую чаргу Пану Богу за Яго вялікую міласэрнасць да нашай зямлі, просячы благаслаўлення нашых сем'яў, нашага касцёла, нашай радзімы, бацькаўшчыны, нашыя сем'і. Божа, умацуй у нашай веры. Дазволь служыць Табе на хвалу Тваю. Дазволь перамяняцца ў радасці і супакоі. Молімся, будзем маліцца на святым Ружанцы, праслаўляць Найсвяцейшую Багародзіцу, тут перад абразам Маці Божай Ружанцовай, якая прысутная тут ужо больш за 400 гадоў, і дзякаваць за гэты дар. Разважанні са святым Дамінікам Савётамі таямніцы хвалебныя. Імя Отца і Сына і Духа Святога. Веру в адзінага Бога, Отца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і в Езуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхланні, на трэці дзень уваскрос з памерлых і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Отца Усімагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ойче наш, который есть у небе, святися імя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в покусу, але збав нас от злого. Вітай, Марыя, поўная ласки, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласки, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласки, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спад веку, теперь и заўсёды, и на веки вечные. Аминь. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Молись за нас, кто Тебе порятунку шукає. о мой Езу, Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи всі душі на небо і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердя. таямніца хвалебная першая воскресення Христа. Калі мы жывем у еднасці з Христом, смерць не страшная. Гэта дзверы, за якімі мы ўбачым сапраўднае святло. Дамінік Савія нават перад смерцю быў поўны надзеі і радасці, бо ведаў,
то душа яго хутка ўбачыць новае святло і атрымае вечнае жыццё з Богом. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, о мой Езу, Другая таямніца хвалебная, небаўшэсце Хрыста. Езус адышоў ад Айца, але Ён не пакінуў нас. Святы Дамінік усведамляў:
што там у небе яго чакае Христус. Таму праз усялякія справы, праз вучобу, гульні і праз сваё апостальскае служэнне ужо рыхтаваўся да сустрэчы з Езусам. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амін. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амін. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амін. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, ад веку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, Огню пекельного, проведи все души до неба и допоможи особливо тым, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Таємниця третя. З послання Духа Святого.
Дух Святий надзяліў апосталаў адвагаю, мудрасцю і шматлікімі іншымі духоўнымі дарамі. Дамінік Савія таксама прасіў Духа Святога аб уменні жыць так, каб сябры бачылі ў яго жыцці прыклад любові і святасці. Ён хацеў быць маленькім апосталам сярод сваіх сяброў і дапамагаць свайму духоўнаму настаўніку ксяндзу Яну Боска у выхаванні маладых хлопцаў. Отче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першародная зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу,
захавай нас ад агню пякельна, прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Частка 4. У небазяці Найсвяцейшай Панны Марыі. Марыя, маці ўсіх людзей. Святы Дамянік Савія меў да яе шчыры сыноўскі давер. Ён хацеў быць падобным да яе і у чыстасці і ў любові, а таксама быў перакананы, што яна прывядзе яго да неба. Ён часта маліўся перад яе абразом у капліцы і казаў: «Марыя, дапамажы мне стаць святым, падобным да Цябе. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба наша, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благословленая ты паміж жанчынамі, благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благословленая ты паміж жанчынамі, благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благословленая ты паміж жанчынамі, благословлены плод лоня Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты паміж жанчынамі, благословлены плод лоня Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты паміж жанчынамі, благословлены плод лоня Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благословленая ты паміж жанчынамі, благословлены плод лоня Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благословленая ты паміж жанчынамі, благословлены плод лоня Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты паміж жанчынамі, благословлены плод лоня Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты паміж жанчынамі, благословлены плод лоня Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благословленая ты паміж жанчынамі, і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сину, і Духу Святому, як було справедливо.
О Мария, без граху першародная зачатая. О мой Езу, Хвалебная таямница 5. Укарование на святейшей Панны Марии. Мария, королева неба і зямлі. Для святого Домініка Савія яна была таксама каралевай яго юначага сэрца. Ён раіў сваім сябрам і удзельнікам таварыства беззаганнага зачацця выгравіраваць святыя імёны Езуса і Марыі на сваіх сэрцах і розумах, напісаць іх на сваіх кнігах і па магчымасці на іншых рэчах, каб мець надзею, што, прайшоўшы гэтую даліну слёз, з уцешанай прысутнасцю Марыі у апошнюю хвіліну жыцця, яны спакойна дасягнуць вечнага шчасця, якое Бог можа даць тым, хто служыць Яму ў духу і ў праўдзе. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус.
Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лони Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородного зачатая, о мой Иезу, Тебе отдаемся, Святая Мария, Родица, в наших потребах не погоджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, не наша, кунка наша, заступница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Помолимся так само ще літання до слуги Божого Фабіяна, славутого цудами у стовпцях. Кир'я елейсон. Христе, почуй нас. Ойче з неба Боже, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Боже, Святая Троица, один и Боже, Святая Мария, святые апостолы и евангелисты, святые мученики и мученицы, святые вызнавцы и наставники, святые законники и пустынники, святые святары и левиты, слуга Божий Фабияне, прихильник хвалы Божией, оздоба ордена проповедников, Сыне святла, люстра покоры, приклад чистости, величный думками про Бога, апостол святой веры, прихильник збавлення людей, рупливый проповедник, побожный святар, палаючий светоч Божией любови, славутый цудами, сутяшальник засмученых, заступник вандроўных, выратавальнік няшчасных, успамога сіротаў, вызвалення прыгнечаных,
заступнік хворых, абаронца ад нязгодаў, надзейны праваднік, утоймавальнік непрыяцеля, анёле спакою, надзея тых, хто ў роспачы, найміласэрнейшы наш апякуне, праз заслугі айца Фабіяна Цябе просім, выслухай нас, Пане. Будзь да нас літасцівы, ад усяго злога выбаў нас, Пане, ад усялякага грэху выбаў нас, Пане, ад Твайго гневу, ад пажару, голаду, вайны і заразы, ад маланкі і раптоўнай непагадзі, ад раптоўнай смерці, ад усялякіх злых прыгодаў. Слугу Твайго Фабіяна, да ліку благаслаўлёных, далучыць май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва айца Фабіяна касцёл у нашай айчыне узмацніць май ласку. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Хрысте, пачуй нас. Хрысте, выслухай нас. Антыфона. Справядлівы заквітнее, як пальма, вырасце на Лібане, быццам кедр на Лібане. Маліся за нас, слуга Божы Фабіяне. Молімся. Божа, Ойче ўсемагутны, Ты праз заслугі айца Фабіяна сваёй непасцігальнаю моцаю ратуеш усіх, хто звяртаецца да Цябе ад усялякіх пакутаў. Просім Цябе, учыні, каб мы, нягодныя слугі Твае, былі вызваленыя ад грахоў, захаваныя ад няшчасцяў гэтага свету і подступаў сатаны, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. У трэці дзень навены да Духа Святога молімся і просім аб Яго дарах. Духу Святы, які сышоў у самым пачатку касцёла на апосталаў і верных, каб асвяціць іх розум, запаліць сэрцы і ўмацаваць у веры. Просім Цябе, будзь заўсёды таксама з намі, напаўняй нас Тваімі дарамі, прасвятляй у сумненнях, суцяшай у смутку, ратуй у небяспецы, выбаўляй ад памылак, падымай пры падзенні, кіруй намі мудрасцю Тваёй, яднай нас узаемнай хрысціянскай любоўю, каб усе мы жылі ў згодзе і святой еднасці, як адна Божья сям'я. Давядзі ўсіх нас да шчаслівай вечнасці, каб там з усімі анёламі і святымі мы выказвалі Табе ўдзячнасць і хвалу на векі вечныя. Дзень трэці. Святое Пісанне вучыць, бо ўсе мы ў адным духу ахрышчаныя ў адно цела, ці то юдэі, ці то грэкі, ці то нявольнікі, ці то свабодныя і ўсе напоўненыя адным духам. Молімся, Духу Найсвяцейшы, Божа еднасці, згоды і спакою, просім Цябе пакорна, каб Ты заўсёды яднаў усіх веруючых у Хрыста, у Яго святым касцёле. Амен. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, воля Твоя.
Боже, Ты открыл нам браму життя вечного, узвялічивши Христа и пославши нам Духа Святого. Учини, каб такие великие дары умацавали нашу отданость Тебе и повеличили нашу веру. Праз Христа, Пана нашего. Летание до Найсвятейшего сердца Иисуса. Кирие лейсом. Христе, почуй нас. Отче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Тройца один и Божа, Сердце Иисуса, Сына Отца Спрадвечного, Сердце Иисуса во улонне Девы Матери Духом Святым створенное, Сердце Иисуса со Словом Божьим истотно з'єднаное, Сердце Иисуса безмежной величи, Сердце Иисуса святыня Бога, Сердце Иисуса сяліба Найвышейшего, Сердце Иисуса доме Божий и брама неба, Сердце Иисуса полымнеючее вогнище милости, Сердце Иисуса справедливости и любови скарбница, Сердце Иисуса добрыни и любови полное, Сердце Иисуса усіх цнота у глибиня бездонная, Сердце Иисуса усялякой хвалы найдостойнейшее, Сердце Иисуса володар з'єднання усіх серцев, Сердце Иисуса, у яким усе скарби мудрости и умелости, Сердце Иисуса, у яким уся повнота божства, Сердце Иисуса уподобання Отца Небесного, Сердце Иисуса, з повноти якого ми всі отримали, Сердце Иисуса, прага ад вечных вышыняў, Сердце Иисуса, терпливое и великой милосердности, Сердце Иисуса, щодрое для всіх, хто до Тебе звертається, Сердце Иисуса, криниця життя і святості, Сердце Иисуса, умилостивление за грехи наши, Сердце Иисуса, наполненное зневагами, Сердце Иисуса, злочинствами нашими змученное, Сердце Иисуса, послухмяное ажно до смерти, Сердце Иисуса, дидой пробитое, Сердце Иисуса, криниця усялякого сутяшення, Сердце Иисуса, життё и воскрешение наше, Сердце Иисуса, живая ахвяра за грехи наши, Сердце Иисуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, Сердце Иисуса, надія тих, хто в Тебе помирає, Сердце Иисуса, радость усіх святих, Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Єзу тихий и покорный сердцем, молимся. Усемогутный вечный Боже, глянь на сердце наймилейшего Сына Твоего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас, грешных. Змилуйся над тими, хто просить Твоей милосердности, и даруй им у ім'я Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живее володарить на веки вечные, и Отца, и Сына, и Духа Святого.
Боже, с неба Божа, смилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, смилуйся над нами. Духу Святый Божа, смилуйся над нами. Святая Троица, один и Божа, смилуйся над нами. Святая Мария, молись за нас. Святая Богородица, молись за нас. Святая Панна над паннами, молись за нас. Мати Христова, молись за нас. Мати Костела, молись за нас. Мати милосердности, молись за нас. Мати ласки Божией, молись за нас. Мати надежды, молись за нас. Мати пречистая, молись за нас. Мати беззаконная, молись за нас. Мати непорушная, молись за нас. Мати невинная, молись за нас. Мати наимилейшая, молись за нас. Мати найцудовнейшая, молись за нас. Мати доброй рады, молись за нас. Мати Створителя, молись за нас. Мати Избавителя, молись за нас. Панна наимудрейшая, молись за нас. Панна хвалы годная, молись за нас. Панна прославленная, молись за нас. Панна могутная, молись за нас. Панна ласкавая, молись за нас. Панна верная, молись за нас. Люстра справедливости, молись за нас. Столица мудрости, молись за нас. Причина нашей радости, молись за нас. Святыня духовная, молись за нас. Святыня хвалебная, молись за нас. Святыня славная побожности, молись за нас. Ружа мистичная, молись
за нас. Вежа Давидова, молися за нас. Вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый домик, молися за нас. Ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, молися за нас. Зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, молися за нас. Притулок грешных, молися за нас. Полегка мигрантов, молися за нас. Сутяшальница засмученных, молися за нас. Успомога християнов, молися за нас. Королева анёлов, молися за нас. Королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, молися за нас. Королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, молися за нас. Королева веровызнавцев, молися за нас. Королева панов, молися за нас. Королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, молися за нас. Королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, молися за нас. Королева семьяв, молися за нас. Королева с упокою, молися за нас. Королева Беларуси, молися за нас. Королева свету, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане,
Молися за нас, Святая Богородица, как сталися мы годными обетованию Христовых. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам слухом Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погоршай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас нарушай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Пам'ятай, о Найсвятейшая Панна Мария, Тебе узвысим, Панна прославлена, словами, что почула от анёла, благословленной Ты была названа, будь привитана. Тешишься, Панна, ты дарами с неба, Бог тебе ими одарил без меры, ласкою сяешь той, что отримана, прос Бога Пана. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дарагія бацькі, дарагія дзеці, прысутныя вернікі, хочам сёння асаблівым чынам падзякаваць за найвялікшыя дары, за хрост і Еўхарыстыю. Дарагія дзеці, наш Пан такі добры, ужо год Ён запрашае вас на сваю святую гасціну, бо вы з'яўляецеся Яго дзецьмі. Падзякуем Яму за гэта ад усяго сэрца, падзякуем за ўсіх дзетак, якія прынялі святую камунію ў мінулую нядзелю, за тых, хто прыняў яе год таму. Дзякуем таксама Богу за малітоўныя групы ў нашым касцёле і молімся ў інтэнцыі членаў ружы святога ружа слугі Божага Айца Фабіяна, святой Тэреза, дзіцятка Езус, Найсвятейшай Панны Марыі з Люрты і іх сем'і,
за хворых членаў гэтых малітоўных колаў, аб хутчэйшым выздараўленні, за памерлых членаў жывога ружанца, асаблівым чынам за памерлую нядаўна Станіславу Пархімовіч, аб прабачэнні грахоў у вечным адпачынку. Просім таксама Божай міласэрнасці і валадарства Божага для Александра Мачульскага ў першую гадавіну, для Андрэя Шэга, для Юзафа Кузёмкі, Софіі і Івана Шэгаў. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на себе грахи свету, змилуйся над нами, які бяреш на себе грахи свету, прими моление наше, які сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отца. Аминь. Молимся. Усемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы и дай, каб згодно з Его обяцаннем мы адчували, что Он застаецца з нами аж до скончания свету, які з Тобой живе и валадарыць у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Діїв апостолів.
Калі Езус узнёсся на неба, апостолы вярнуліся ў Єрусалем з гары, названай Аліўнай, што непадалёк ад Єрусалема, на адлегласці суботняй дарогі, і калі ўвайшлі, падняліся ў святліцу, дзе знаходзяцца Пётр і Ян, і Якуб, і Андрэй, Філіп і Тамаш, Барталмалей і Мацвей, Якуб Алфейны і Сымон Зелот, і Юда Якубаў. Усе яны сумесна трывалі ў малітвам разам з жанчынай Марыяй, маці Езуса і з братамі ягонымі. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану. Веру, што бачу дабрыню Пана в краіне жывых. Веру, што бачу дабрыню Пана в краіне жывых. Пан маё святло і маё збаўленне, каго ж мне баяцца? Панахова життя майго, кого ж мне полохаться? Віру, що бачу добриню Пана в країні живих. Одного я прошу Пана, і тільки гэтага жадаю, каб жить мне ў доме Пана ва ўсе дні жыцця майго, каб сузіраць хараство Пана і наведваць яго святыню. Веру, што ўбачыў дабрыню Пана в краіне жывых. Пачуй, Пане, голас мой, калі я клічу, змілуйся надо мною і адкажы мне. Пра Тебе кажа маё сэрца, шукайце ягонага аблічча. Веру, што бачу дабрыню Пана в краіне жывых. Чытанне першага паслання святого апостола Петра. Умілаваныя, калі прымаеце ўдзел у муках Христовых, радуйцеся, каб і ў час аб'яўлення славы Яго вы ўсцешыліся і ўзрадаваліся. Калі ганяць вас за імя Христа, то вы шчаслівыя, бо Дух славы і Дух Божы спачывае на вас. Таму няхай ніхто з вас не церпіць як забойца, або злодзей, або як злачынец, або як сквапны да чужога. Калі ж нехта церпіць як хрысціянін, няхай не саромецца, але праслаўляе Бога за гэта імя. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Не покину вас сиротами, кажа Пан. Іду і прийду до вас, і узрадується серце вашає. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час
Езус узняў вочы свае да неба і сказаў: «Ойча, прыйшла гадзіна. Услаў Сына свайго, каб і Сын Твой уславіў Цябе. Ты даў яму ўладу над усякім целам, каб ён даў жыццё вечнае ўсім, каго Ты даў яму. А вечнае жыццё ў тым, каб спазналі Цябе, адзінага праўдзівага Бога і таго, каго Ты паслаў, Езуса Хрыста. Я уславіў Цябе на зямлі, выканаўшы справу, якую Ты даручыў мне зрабіць. А цяпер Ты, Ойча, услаў мяне ў сабе хвалою, якую меў я ў Цябе перад існаваннем свету. Я абвясціў імя Тваё людзям, якіх Ты даў мне са свету. Яны былі Тваімі, і Ты даў мне іх, і яны захавалі Слова Тваё. Цяпер яны пазналі, што ўсё, што Ты даў мне, ад Цябе паходзіць. Бо слова, якія Ты даў мне, я даў ім, і яны прынялі іх і сапраўды пазналі, што я выйшаў ад Цябе, і паверылі, што Ты паслаў мяне. Я за іх прашу, не за ўвесь свет прашу, але за тых, каго Ты даў мне, бо яны Твае. І ўсё маё – гэта Тваё, і Тваё – гэта маё, і я уславіўся ў іх. Я ўжо не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце, а я іду да Цябе. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сёння мы збіраемся на святую імшу, каб пачуць першасвятарскую малітву Езуса Хрыста. Гэта словы, якія Ён гаварыў, звяртаючыся да свайго Айца у аліўным садзе у чацвер перад сваім арыштам за дзень да сваёй крыжовай смерці. Езус моліцца аб тым, каб яго вучні мелі еднасць, такую ж, якую мае еднасць ён сам з Богам Айцом. Нам можа выдавацца, што змагацца за гэтую еднасць павінен хтосьці іншы. Можа быць нейкі уплывовы чалавек, біскуп, але не мы. Але Езус кажа нам, што змагацца за тое, каб была еднасць у нашай сям'і, у нашай парафіі, у месцы нашай працы можа кожны. І з нас гэтая еднасць пачынаецца. Езус таксама дае нам падказкі, як такая еднасць паміж людзьмі, паміж вучнямі Хрыстовымі будуецца. Калі ў нас ёсць рэгулярная малітва, тады мы будуем гэтую еднасць паміж Хрыстовымі вучнямі. Нам часамі маліцца не хочацца, бо мы стомленыя, бо мы, магчыма, не бачым у малітве сэнсу, альбо, можа, ёсць рассеянасць у малітве. Найбольш горача мы молімся і без якіх-небудзь праблем тады, калі ў нас ёсць якая-небудзь праблема альбо якая-небудзь бяда. Самі часта так і паўтараем, калі трывога, тады да Бога. Але Езус чакае нас кожны дзень на малітве. Аднойчы святар спытаў у маленькага хлопчыка, ці ты молішся кожны вечар? Ён сказаў так. А ці ты молішся раніцай? Ён сказаў не, бо раніцай светла, а я баюся ночы, і таму малюся толькі па вечарах. І ў нас часамі ёсць падобная пазіцыя, як у гэтага маленькага хлопчыка. Калі мы бачым цемру сваёй душы, альбо цемра спакусаў злога духа, грахоў іншых людзей, ахінае нас, тады мы найбольш руплівыя ў малітве. Але Езус запрашае нас быць руплівымі пастаянна.
Ён у іншым месцы Евангелия прыводзіць прыклад жанчыны, беднай удавы, якая дабівалася ад несправядлівай суддзі скарумпаванага чалавека, якому не магла даць ніякіх грашэй, дабівалася справядлівасці і дабілася яе сваёй настойлівасцю. Езус таксама дае нам іншы лек на тое, каб паміж намі была еднасць. Гэтым лекам з'яўляецца тое, каб у нашым жыцці праслаўлялася імя Божае, праслаўлялася Христовае імя. Гэта не значыць, што калісьці мы станем ідэальнымі людзьмі тут на зямлі. Калі мы глядзім на біяграфіі святых, калі гэтыя біяграфіі напісаны справядліва і праўдзіва, то мы бачым, што яны таксама рабілі памылкі. І гэтая іх такая чалавечнасць і неідэальнасць дае нам надзею, што тыя, хто прайшоў ужо перад намі гэты шлях да святасці, яны вучаць нас, што гэты шлях да святасці магчымы. Калі мы прызнаём свае памылкі, раскаиваемся ў іх, спадзяёмся не толькі на свае сілы і дазваляем Богу у нашым жыцці дзейнічаць. І ўрэшце рэшт, Езус дае нам яшчэ адзін лек на тое, каб паміж намі была еднасць паміж хрыстовымі вучнямі. Гэтым лекам з'яўляецца прабачэнне. Прыняць просьбу аб прабачэнні ад іншага і самому прасіць аб прабачэнні, калі здараецца якая-небудзь сітуацыя і мы пакрыўдзілі каго-небудзь. Нездарма гэтае прабачэнне на нашай мове мы яшчэ называем дараваннем. Гэта дар, часамі незаслужаны іншым чалавекам, але які нас вызваляе. Сёння, калі з намі асаблівым чынам прысутныя дзеці, якія год таму прынялі упершыню Езуса пад відам хлеба ў сваё сэрца, хочацца яшчэ раз узгадаць пра тое, што з дзецьмі, якія прыходзілі на белы тыдзень на працягу гэтых дзён, пра што мы з імі гаварылі? Што Езус – гэта наш падарунак. Але Езус дзейнічае тады, калі мы хочам, каб Ён у нашым жыцці дзейнічаў. Езус падобны і нашы адносіны з ім, наше сяброўства з ім да ліхтарыка. Ліхтарык, каб ён гарэў, ці нашыя тэлефоны, каб яны працавалі, іх трэба час ад часу зараджаць. І мы зараджаем ліхтарыкі нашай душы тады, калі з Езусам часта размаўляем, калі прыходзім у касцёл не ў госці, а як да сябе дадому, дзе нас чакае Езус, і калі з чыстым сэрцам прымаем яго ў сваё сэрца. Просім для ўсіх нас дар такого умення прабачаць іншым, умение часто і регулярно молиться, а таксама прасіць, каб і ў нашым жыцці зіхацела святасць Божая. Амен. Хочам пры ўсіх тут прысутных выказаць удзячнасць і яго таму аднавіць хросныя абяцанні. Пытаю кожнага з вас,
Хочам пры ўсіх тут прысутных выказаць удзячнасць і як год таму аднавіць хросныя абяцанні. Пытаюся кожнага з вас, ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца, усемагутнага стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Чакаючы спаслання Духа Святога, узнясём нашыя пакорныя просьбы да Бога. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі здолелі распазнаць місію, якую ім вызначыў Бог. Цябе просім. Молімся за пастыраў касцёла, святога айца Льва XIV, нашага арцыбіскупа Юзефа, каб яны выконвалі сваё служэнне ў лучнасці са сваім панам і настаўнікам. Цябе просім. Молімся за нашага пробажа, ксяндза Ігоря і ксяндза Кірыла, каб добры Бог узнагародзіў ім у святарскім служэнні. Цябе просім. Молімся за нашых бацькоў, хросных і настаўнікаў, каб нам дапамаглі штораз больш любіць Бога і бліжніх. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў мінулым годзе першы раз прынялі святую камунію, каб заўсёды былі вернымі Хрысту. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, і за ўсю нашу парафію, каб яна была сапраўднай Божай сям'ёй. Цябе просім. Добры Боже, Ты выслухоўваеш нас і жадаеш дапамагчы нам. Навучы нас прымаць Твою дапамогу і дзякаваць Табе за ўсё. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Приносим Тебе, Пане, дары и просим, как своей ласкою допомог нам гонно удельничать у святой мши. Свечка, знак Твоей, Пане Езу, присутности сирот нас, а перш за все у наших сердцах. Допоможи Езу, каб наше дитячее сердце напалили любовью до Бога и людей.
Кветкі, сімвол прыгажосці і радасці. Дякуємо Тобі, Боже, за свет, який Ти створив. Няхай його прыгажосць заўсёды припоминає нам об Твоей величі. Гостае, гэта хлеб, які падчас ахвяры Еўхарыстыі будзе ператвораны ў цела Христова. Няхай його умацоўвае нас у штодзённым жыцці. Вода і віно – сімвол ачышчэння і прабачэння. Няхай кроў Христа, якая пролілася за нас на крыжы, омые нас з наших грахов. Дапамажы нам, Боже, захаваць заўсёды душу чыстую, аж до сустрэчы з Табою. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Ласкавый Отче, прими наши молитвы и дары, какие мы Тебе приносим, и праз уделу Евхаристичной ахвяры приведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Укору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа. А хор анёлаў разам з усімі святымі
спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры, узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвершаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего присёлка. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе
каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкава ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з яго дапаможнымі біскупамі, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста нашага Пана, праз якога адорваеш свет усялякімі добротами. Праз Христа, с Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе вяки вечныя. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бог Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Ойче, прашу, каб яны былі адно, як і мы адно. Аллелуя. Колени,
Вітаюсь день, який дав нам Пан. Радуйтеся, веселітеся у нім. Алілюя, алілюя. Вітаюсь день, який дав нам Пан. Радуйтеся, веселітеся у нім. Алілюя, алілюя. Наш Пан, хлеб небесный, меж нами живе, и Он сумным надею и радость дает, покорно сыходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, да есть не удар. Наш Пан, добрый пастырь, притулок слабый, дає літостиво у серці своїм, любов'ю святою лагодить нам боль, і сум роз'ясняє надії свято. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд. Промень с неба шле у долину покут, шляхи человеку, как тут освятлять, и в сердцах по небу тугу обучать. Наш Пан прославленный, до нас он идет, приносячи мир из утеху беде. О свету збавлення, ти моцой своєю, ратуй нас завжди з неволі греху. Дзеці, цяпер падзякуем Пану Езусу за святую камунію. Усе будзем адказваць «Дзякуем Табе, Пане Езу». За наибольший дар, что может быть твоими детьми. Дякуем Тебе, Пане Езу. Усе разам «Дзякуем Табе, Пане Езу». За то, что столько разов могли споткаться с Тобой у святой коммунии. Дякуем Тебе, Пане Езу. Дякуем Табе, Пане Езу. За то, что Ты дал нам добрых батьков, які ведуть нас до Тебе. Дякуем Тебе, Пане Езу. Дякуем Табе, Пане Езу. За то, что пробачаешь грехи у сакраменте покуты, и Ты помогаешь нам быть лепшими. Дякуем Тебе, Пане Езу. Дякуем Табе, Пане Езу. За то, что говоришь до нас у костеле и на уроках религии. Дякуем Тебе, Пане Езу. Дякуем Табе, Пане Езу. Молимся. Выслухай нас, Боже наш Збавца, і праз удзел у Евхарыстыю мацуй нашу веру тое,
што ўсё цела касцёла з'яднаецца ў славе з Христом сваім галавою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю, супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска небеснага, моцаю Божою, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія нас будуть душу злують во свеце. калі ласка, паслухайце аб'явы. Перад вячэрняй святой імшой адбываецца маёвае набажэнства. Святай імшы ў панядзелак, аўторак і чацвер у 19 гадзін, у сераду, пятніцу, у суботу ў 9 і 19, у нядзелю імша, як звычайна, у 11 і 18, у Ацэдзе і Жацераве ў 9, у Новым Свержні ў 13. Заняткі па рэлігіі ўжо закончаны. 1 чэрвеня арганізоўваецца паездка ў Нясвіж на сустрэчу міністрантаў у праграме наведвання касцёла і замка. Запрашаем міністрантаў, запісацца можна ў мяне. 6 чэрвеня будзе арганізавана паездка ў Буцлаў на свята да Маці Божай Буцлаўскай. Для дзяцей там будзе спецыяльная праграма. Хто паедзе, калі ласка, запішыцеся ў чаце у Вайберы. Часу мала, таму хутчэй вызначайцеся. Будзе вельмі добра, калі з дзецьмі паедзе хтосьці з бацькоў. Да 6 жніўня праходзіць акцыя «Дар сэрца для парафіі ў патрэбе», мэта якой з'яўляецца дапамога невялікім парафіяльным супольнасцям і святарам, у першую чаргу на Магілёўшчыне, але не толькі. Скарбонка пры ўваходзе. 23 мая ў 16 гадзін у нашым касцёле адбудзецца першы канцэрт арганнай музыкі. На гэты канцэрт шчыра запрашаем. 23 мая ў 16 гадзін уваход за дабравольныя ахвяраванні. Удзячныя вам за сродкі на касцёл і на рамонт аўтобуса. Аўтобусу парафіі патрэбны, асабліва падчас будоўлі. Добра падвесці матэрыялы ці людзей па неабходнасці. У ларку ёсць новы часопіс «Наша вера», набывайце, калі ласка. Запрашаем жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у парафіяльны хор. Рэпетыцыя адбываецца ў суботу а 18 гадзіне. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духом твоїм. Нехай вас благословить і стереже всемогутний Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях славления покажи, край наш одлига бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях славления покажи, край наш одлига бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях славления покажи, край наш одлига бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти.
А дары ласкай хвалы алтара слугу твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен.